Чатыры интеллектуальные гульни на протягу трех дзён. Сёння у Гомелі пачаліся 13-й чемпіянат Европы и 16-й кубок континента по гульні «Што, дзе, калі» сярод школьников. Удзел у спаборніцтвах прымаюць каля 40 команд з Беларусі, Росіі, Украіны, Латвіі і Літвы. Яны сапраўды самыя лепшыя. Чэмпіёны сваіх краін і пераможцы міжнародных конкурсаў. Самае вялікае прадстаўніцтва ў Расіі, адразу 17 каманд. На гэты раз у праграме 4 гульні. Самыя галоўныя з іх – «Што, дзе, калі». Самая відовішчная – «Брэйн-рынг». Усе заданні ведае толькі адзін чалавек – каардынатар чэмпіянату Леанід Клімовіч. Кажа, што лёгкімі іх назваць нельга, тым больш, што іх распрацоўкай займаліся сапраўдныя прафесіяналы. Сертифіцыраваны редактор, то есть чалавек, который настолько хорошо сочиняет вопросы и делает из них туры и так далее, что он проходит сертификацию в Международной ассоциации клубов, очень жесткую, вот, и получает право, собственно, предлагать свои вопросы для турниров высокого уровня. Точно так же, как есть сертифицированные арбитры. Вот сегодня у нас, сегодня, завтра и послезавтра, три человека. Павел Забавский из Минска, Ольга Цейтлин из Одессы и Яков Зайдельман из Переславля-Залеска. Вот такая интернациональная у нас тройка. Первый, тогда еще экспериментальный Кубок Европы по интеллектуальных гульнях сярод школьников прошел у Гомелі у 2004 году. Каля 15 команд Беларуси, России и Украины тогда собрались в области палаце творчасці дзяцей і моладзі. З таго часу месца правядзення ніколі не змянялася. З 2007-го турнір праводзіцца пад эгідай Міжнароднай асацыяцыі клубу інтэлектуальных гульняў «Што, дзе, калі» і мае статус чэмпіянату Европы, які, дарэчы, вельмі прываблівае ўдзельнікаў. Хамельчанін Вадзім Палявой у «Што, дзе, калі» гуляе ўжо 6 гадоў. Прыклад падалі бацькі, якія таксама былі ўдзельнікамі спаборніцтваў. Кажа, што вельмі жадае выйграць. Урэшце стаць чэмпіёнам кантыненту яшчэ ў школьным узросце гэта престижно. Победитель получает все, кубок, медали, диплом, ну и, разумеется, гордое звание чемпиона Европы по «Што, где, когда». Олег Сентюров, Вероника Хамтюкова, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».